трох сыноў Александра Лукашэнкі сярэдні Дмітрый з'яўляецца найменш публічным. Ён ніколі не займаў пасад ва ўладзе і не разглядаўся ў якасці пераемніка, але бацька знайшоў яму асаблівую ролю ў сваёй іерархіі, якая дазваляе ягонай сям'і жыць шыкоўным жыццём і цішком зарабляць мільёны даляраў. Што вядома пра жыццё Дмітрыя Лукашэнкі? Як ён ішоў па шляху старэйшага брата Віктара і што пра яго казаў бацька? Колькі і чым зарабляе яго сям'я і як у апошнія гады зоркамі сталі яго жонка і дачка? Адказы на гэтыя пытанні ў нашым новым відэа. Дмітрый нарадзіўся ў канцы сакавіка 1980 года і стаў другім дзіцем у сям'і Александра і Галіны Лукашэнак. Старэйшы сын Віктар у маленстве шмат хварэў, і дзеля яго бацькам давялося з'ехаць з Вялікага Магілёва ў вёску. Пра дзяцінства Лукашэнкі сярэдняга вядома няшмат. Ягоны бацька расказваў, што ў Дмітрыя мяккі матчын характар, таму калі старэйшага сына Віктара лупцавалі рэмнем, яго брат успрымаў гэта прафілактыкай і паводзіў сябе ціха. На школьныя гады хлопца прыпала імклівае развіццё палітычнай кар'еры бацькі. Калі Дзіма пайшоў у школу, Лукашенко старэйшы быў дырэктарам адсталага Саўгаса, але ўжо праз 7 гадоў стаў прэзідэнтам Беларусі. Аднак школьнік не адразу змог скарыстацца ўсімі бонусамі гэтых перамен. Ён працягваў вучыцца ў простай школе пад Шкловым і жыў з маці, якая не паехала замужам у Мінск. У той самы час ягонага старэйшага брата вазілі ва ўніверсітэт з прэзідэнцкай рэзідэнцыі на машыне з асабістым кіроўцам. Калі Дмітрый падрос, то паступіў услед за Віктарам на факультэт міжнародных адносін БДУ і таксама перабраўся ў сталіцу да бацькі. Галіна Лукашэнка засталася ў Рышкавічах адна. У канцы 90-х прэзідэнту Беларусі стала замала сваёй краіны, і ён хацеў скарыстацца слабым становішчам расійскага кіраўніка Барыса Ельцына. Лукашенко прасоўваў ідэі інтэграцыі і марыў стаць кіраўніком так званай саюзнай дзяржавы. Расійскае тэлебачанне давала шмат эфірнага часу маладому харызматычнаму палітыку, а таксама свая хвіліна славы даставалася і ягоным сынам, якія падкуплялі аўдыторыю сваёй непасрэднасцю, знешнім выглядам і акцэнтам. Может быть, у меня совсем другой характер. Я больше похож на маму по характеру. Думаю, что это довольно-таки сложно находиться на таком высоком посту. Думаю, не смог. У якасці хобі усе трое Лукашэнак па раніцах гулялі ў хакей супраць прафесіяналаў і аматараў, а Дмітрый стаў разглядаць спорт не толькі як хобі, а менавіта як прафесію. Дарэчы, і тэму дыплома хлопец выбраў адпаведную – выступленне беларускіх спартоўцаў на міжнароднай арэне. У адрозненне ад старэйшага брата, які перад і пасля арміі працаваў у міністэрстве замежных спраў, Дмітрый дыпламатам сябе не бачыў. Дарэчы, служыць яго прыстроілі услед за Віктарам у пагранічны спецназ АСАМ. Хлопец тлумачыў гэта проста. Выбрал эту, в принципе, профессию. Во-первых, это нельзя нарушать традиции, как вы уже знаете, что и отец был пограничником, старший брат. Вот, надо как-то и продолжить ее. СМИ у пачатку нулявых пафасна расказвалі, што Лукашенко-малодшы служыць у элітным і засакрэчаным падраздзяленні па барацьбе з кантрабандай і нелегальнай міграцыяй. Але факт у тым, што АСАМ месціўся ў Мінску. Сыну кіраўніка краіны не трэба было дзяліць казарму з іншымі вайскоўцамі. На службу ён прыязджаў з рэзідэнцыі ў Драздах пасля трэніровак са сваякамі. Подъем в 7, потом завтрак. Разумеется, разминка небольшая, завтрак. Выезд на службу, работа. Вот. Вечером в 6 часов заканчивается день. Пра нейкія спецаперацыі з удзелам Дмітрыя нічога не вядома. Па меншай меры ён пра іх нічога не расказваў і ў адрозненне ад Віктара у юбілейных фільмах пра АСАМ не здымаўся. Тым не менш, і малодшаму сыну бацька выпісаў медаль за адзнаку ў ахове дзяржаўнай мяжы. Каждый должен уметь воевать, каждый должен уметь стрелять. Как моя Трофимовна мать говорила, сынок, учись, за плечима носить не треба. У меня и в семье такой подход, несмотря на то, что я президент. Мои дети, все военные, и даже меньшие, они готовятся себя защитить, и не только себя. Страну надо защищать. Незадоўга да дэмбеля восенню 2004 года Александр Лукашенко выказаўся пра далейшы лёс свайго малодшага сына. Цытата.
Ён цяпер заканчвае службу, і я думаю, куды яго дзяваць. Вялікіх амбіцый Дмітрый не праяўляў. Палітыкай таксама не цікавіўся, ды і для дзяржаўнай службы быў яшчэ занадта маладым і недасведчаным. Але ў наступным годзе бацька прыдумаў яму важную пасаду, якая вось ужо амаль 20 гадоў застаецца нязменнай. Летам 2005-га быў заснаваны прэзідэнцкі спартовы клуб, і 25-гадовы Дмітрый Лукашенко стаў яго старшынёй. Праз некаторы час ён стаў і членам нацыянальнага алімпійскага камітэта, які ўзначальваў ягоны бацька. Прэзідэнцкі спартовы клуб на паперы быў створаны для падтрымкі беларускіх атлетаў і развіцця дзіцячага ды масавага спорту, а яго малады кіраўнік хваліўся прэсе, што арганізацыя існуе без дзяржаўнай падтрымкі. Все, что мы делаем, все мероприятия, все проекты, это делается все за счет участия нашего клуба в коммерческих проектах. Але адкуль браліся грошы на бясконцыя турніры і стыпендыі таленавітым спартоўцам? Справа ў тым, што членамі клуба зрабіліся бізнэсоўцы, набліжаныя да Александра Лукашэнкі. Той дазваляў сваім кашалькам рабіць свае праекты, дзяліўся дзяржаўнымі актывамі, а яны ў сваю чаргу рабілі добраахвотныя ўзносы на арганізацыю турніраў кшталту «Залатая шайба» ці «Імклівы мяч». Аднак грошы зарабляў і сам прэзідэнцкі спартовы клуб. За шырмай некамерцыйнай арганізацыі, якая дбае пра спорт і прапагандуе здаровы лад жыцця, хаваецца важны элемент бізнес-імперыі галоўнай сям'і Беларусі, які прыносіць ёй дзясяткі мільёнаў даляраў штогод. Усё пачыналася з латарэй. Так, у 2008 годзе менавіта той прэзідэнцкі клуб стаў адным са стваральнікаў першай у краіне электроннай латарэі пад назвай «Спорт пары» і займеў у ёй 2/3 статутнага фонду. Астатнюю частку падзялілі паміж сабой структуры гандляра зброі і тагачаснага кашалька Лукашэнкі Уладзіміра Певціева. З цягам часу прэзідэнцкі спартовы клуб пад кіраўніцтвам Дмітрыя Лукашэнкі ўсё больш і больш займаўся бізнесам. Гэтая арганізацыя валодала друкарняй, удзельнічала ў будаўніцтве пад Мінскам элітнага пасёлка Грынвіч і гіганцкага гандлёвага комплекса Грын-Сіці каля сталічнай станцыі метро Каменная Горка. Ад некаторых актываў праз некаторы час пазбаўляліся. У прыватнасці латарэі «Спорт-пары» прадалі тэнісісту Максіму Мірнаму, а долю ў Грын-Сіці выставілі на продаж, калі той ператварыўся ў доўгабуд. Але самым прыбытковым і надзейным бізнес-актывам намінальна некамерцыйнага спартовага клуба была доля ў кампаніі «Гандлёвы дом Белаз». Гэтая арганізацыя была заснаваная ў 2007 годзе і атрымала эксклюзіўныя правы на продаж жодзінскіх кар'ерных самазвалаў у Расіі. Спачатку ў прэзідэнцкага клуба было 30%, а пасля гэтая доля вырасла да 45%. Тут трэба коротка растлумачыць схему заробку. Ад 50 до 90% самазвалаў Белаз ідуць на экспарт у Расію. Наўпрост жодзінскі завод сваю прадукцыю не прадае, а гэтым займаецца той самы гандлёвы дом. У яго ў Расіі ёсць каля дзясятка партнёраў, кожны з якіх адказвае за свой рэгіён. Самазвалы рэалізоўваюцца толькі па гэтым ланцужку, кожнае звяно якога дадае сваю надбаўку да першапачатковага кошту, пазбаўляючы завод часткі прыбытку. У суме гандлёвы дом з дылерамі зарабляе больш за вытворцу, які мусіць выплочваць заробкі, плаціць па крэдытах і мадэрнізаваць тэхніку. Так, за апошнія 6 гадоў гандлёвы дом Белаз меў сумарны чысты прыбытак звыш 176 мільёнаў даляраў. Амаль палова ад яго належыць спартоваму клубу Дмітрыя Лукашэнкі. Але і гэта не ўсе цікавыя дэталі. Да іх мы вернемся крыху пазней. Калі ў сярэдзіне нулявых кіраўнік Беларусі зрабіў старэйшага сына асабістым памочнікам, то ўвёў яго і ў склад Рады бяспекі. Але Дмітрый ніякіх пасад побач з бацькам не атрымаў, а са з'яўленнем на публіцы самага малодшага з Лукашэнак Мікалая увогуле стаў самым незаўважным членам галоўнай сям'і краіны. Ён паслухмяна ходзіць на парады і суботнікі, бярэ ўдзел у хакейных турнірах свайго ж спартовага клуба, але ж ніколі асабліва не свеціцца ў прэсе і не раздае жыццёвых інтэрв'ю. Ягоны максімум гэта каментары пра дзейнасць сваёй арганізацыі і наведванне дзіцячых дамоў на каляды разам з сям'ёй. Яшчэ ў 2002 годзе, калі Дмітрый давучаўся ва ўніверсітэце, ён ажаніўся са сваёй зямлячкай Ганнай Гаравіковай. Гісторыя іх кахання невядомая, але яна зноў жа падобная да жыцця Віктара Лукашэнкі. Той абраў сабе жонкай дзяўчыну, з якой хадзіў у адзін дзіцячы садок і жыў на адной вуліцы. У міліцэйскіх базах бацькам Ганны Лукашэнкі пазначаны Віктар Гаравікоў, але імя па бацьку ў жанчыны Сяргеевна.
Журналісты-расследавальнікі высветлілі, што сапраўднага бацьку нявесткі кіраўніка Беларусі завуць Сергей Палешкін. З гэтым мужчынам маці Ганны Лукашенка развялася, калі яе дачка была малая, і ў другі раз пабралася шлюбам з Гаравіковым, перапісаўшы заадно і прозвішча Ганне. Імя па бацьку мяняць не сталі. Але ў сапраўднага бацькі лукашэнкаўскай нявесткі вельмі захапляльная і сумная біяграфія. Так, у 80-х Сергей Палешкін быў за кратамі, але уцёк з-пад варты. У 1988 годзе за гэта яго асудзілі на год калоніі. Пасля вызвалення на свабодзе ён не затрымаўся і ўжо праз 4 месяцы быў асуджаны на 3 гады за крадзеж разам з прымусовым лячэннем ад алкагалізму. У 1994, калі бацька будучага мужа Ганны Гаравіковай стаў прэзідэнтам Беларусі, ейны бацька здзейсніў чарговы крадзеж, на гэты раз групавы, і атрымаў новы тэрмін – 2 гады. За паўгода да прызначанага тэрміна Палешкіна вызвалілі умоўна датэрмінова, але вельмі хутка ён здзейсніў новае злачынства – рабаванне з пранікненнем у памяшканне і атрымаў 4 гады ды 4 месяцы турмы з паўторным накіраваннем на лячэнне. Але і гэта не дапамагло. Адразу пасля чарговага вызвалення у чэрвені 2001 года Сергей Палешкін з падзельнікам скраў 18 курэй. З улікам рэцыдыву мужчына атрымаў па максімуме – 4 гады. Але ў ліпені наступнага года яму зменшылі тэрмін па амністыі. Прычым выпадкова ці не, але указ Лукашэнкі быў падпісаны за 5 дзён да вяселля яго сына з дачкой рэцыдывіста. Нараджэнне сваёй унучкі Настасі ў 2003 годзе Палешкін сустрэў у лячэбна-працоўным прафілакторыі, пасля чаго яго адправілі зноў у калонію за парушэнне умоў датэрміновага вызвалення. А вось другая дачка Дмітрыя і Ганны Лукашэнак Дар'я нарадзілася, калі яе другі дзядуля на кароткі час ізноў апынуўся на волі. Пасля шлюбу і змены прозвішча нявестка Лукашэнкі памяняла звесткі і пра бацьку. Цяпер ім у базе пазначаны айчым, але што было далей з Сергеем Палешкіным, невядома. З 2008 года Ганна Лукашенка працавала намеснікам генеральнага дырэктара па продажах кампаніі «Юнівест М». Гэта адзін з найбуйнейшых забудоўшчыкаў Беларусі, якім валодаў мільянер Анатоль Тарнаўскі. Гэтага чалавека ў свой час называлі галоўным нафтавым кашальком Александра Лукашэнкі, а яго кампанія, вядома, была сярод спонсараў прэзідэнцкага спартовага клуба. Падчас працы Ганны Лукашенка ў «Юнівест М» кампанія атрымала некалькі вельмі выгадных участкаў для забудовы. У прыватнасці тэрыторыю на месцы выпраўленчай калоніі на вуліцы Кальварыйскай у Мінску. Цяпер гэты раён вядомы як міні-поліс «Каскад». Але пасля выбараў 2010 года Дмітрый Лукашенка трапіў пад санкцыі. Неўзабаве той жа лёс напаткаў і Тарнаўскага з яго кампаніяй. І нявестка Лукашэнкі звольнілася з «Юнівест М», працаўладкаваўшыся пад крыло свайго мужа у гандлёвы дом «Белаз». На паперы заробак Ганны Лукашэнкі выплочваўся ў расійскіх рублях. У даляравым эквіваленце гэта было ад 3800 даляраў у 2013 годзе і да 3500 у 2020 з перапынкам на нараджэнне трэцяй дачкі Аляксандры. Але ж тут гаворка ідзе толькі пра аклад, якім быў канчатковы заробак камерцыйнай дырэктаркі з улікам розных надбавак і прэмій, можна толькі здагадвацца. Больш за тое, з сям'ёй Дмітрыя і Ганны Лукашэнак звязаны самы паспяховы дылер Белаза ў Расіі кампанія з назвай Б24. У розныя гады яна ўваходзіла ў топ-500 расійскіх кампаній па аб'ёмах выручкі, а суўладальнікамі Б24 з'яўляюцца Аксана Тачкова і Алена Лагун. Абедзве жанчыны з'яўляюцца жонкамі людзей, якія займалі ці займаюць кіруючыя пасады ў гандлёвым доме «Белаз» Константина Макарова і Віктара Кулуева. Гандлёвым домам, нагадаем, амаль напалову кіруе прэзідэнцкі спартовы клуб, і там была працаўладкаваная Ганна Лукашенка. Мільённыя даходы дазвалялі ўсім весці шыкоўны лад жыцця. Сем'і Лукашэнкі і Кулуевых нават разам ляталі на адпачынак. Асабліва Дмітрый Лукашенка любіў за мяжой святкаваць свае дні народзінаў. Калі яму кудысьці не дазвалялі паляцець санкцыі, напрыклад, у Еўропу, то туды яго жонка лятала проста з яго бізнес-партнёрам Віктарам Кулуевым. Супольныя падарожжы былі і разам з сям'ёй Віктара Лукашэнкі. Для гэтага выкарыстоўваліся ўрадавыя самалёты. Але ж Ганна Лукашенка, падобна, з часам засумавала і хутка знайшла сабе вельмі нечаканае хобі. Некалькі гадоў таму ў ратацыі радыёстанцый і на канцэртах праўладных выканаўцаў з'явіліся песні, напісаныя загадкавай паэткай Ганнай Сялук. З-пад ейнага урадлівага пяра выходзілі як гімны генпракуратуры ці міліцыі, так і тое, што спрабавалі раскручваць як народны хіт.
Таксама Сялук пісала песні, якія інакш як крынжам назваць нельга. Белорусская жена своим принципам верна. Она рубит, сеет, пашет и не жалуется даже. З таямнічай аўтаркай працавалі артысты ўзроўню Анатолія Ярмоленкі і Александра Саладухі, а апафеозам ейнай творчасці быў дуэт з гуртом «Аура» прыдворнага кампазітара Яўгена Алейніка. Яны выпусцілі песню пра моцнага і смелага Александра, які адзін такі на свеце. У кліпе ніякіх Александраў у кадры не было, але адразу было зразумела, у гонар каго быў запісаны той трэк. Нават самыя набліжаныя артысты не дазвалялі сабе так адкрыта хваліць Лукашэнку, як гэта рабіла Ганна Сялук. Адзінае інтэрв'ю дзіўнай паэткі было праілюстраванае адзінокім мікрафонам на фоне залы. У ім жа Сялук намякнула на тое, хто яна на самай справе. Яна расказала, што нарадзілася ў 1980 годзе і што адну з песен прысвяціла свайму дзеду-ветэрану. Дзякуючы кіберпартызанам удалося высветліць, што унучку таго чалавека завуць Ганна Сергеевна Лукашенка, якая з'явілася на свет у тым самым 80-м годзе. Вось так высветлілася, што оды Лукашэнку піша яго уласная нявестка, а Сялук гэта скарачэнне ад імені па бацьку і прозвішча. Пасля дэананімізацыі Сялук Лукашенка выйшла з ценю. Яна пачала раздаваць інтэрв'ю і атрымліваць прэміі кшталту песня года Беларусі ці шансон года. Пладавітасць жанчыны ацаніў і свёкар. Александр Лукашенка прысудзіў нявестцы прэмію за духоўнае адраджэнне. У выніку ад продажу белазаў Ганна Сялук перайшла ў шоу-бізнес, але ж трымаецца гэты шоу-бізнес на ўсё тых жа схемах і сувязях. Цяпер Ганна разам з сястрой працуе ў прадзюсарскім цэнтры пад назвай «Музычная медыякампанія». Гэтая арганізацыя корміцца на дзяржаўных замовах, ладзіць канцэрты для флагманаў беларускай прамысловасці і здымае для іх іміджавыя кліпы. Прасцей кажучы, засвойвае бюджэтныя грошы, якія такім чынам застаюцца ў сям'і, а зарабляе гэтая фірма сотні тысяч даляраў. Так, напрыклад, у 2023 годзе чысты прыбытак музычнай медыякампаніі склаў 1,5 мільёна беларускіх рублёў. Сёння Ганна Сялук Лукашенка возіць па краіне марафон адзінства. Цыкл вялікіх канцэртаў, якія па факце з'яўляюцца часткай агітацыйнай перадвыбарнай кампаніі Александра Лукашэнкі. Галоўная фішка марафона адзінства – гэта нумар з удзелам Мікалая Лукашэнкі, а жыхароў гарадоў, куды прыязджае гэты чырвона-зялёны балаган, забаўляюць фудтракамі, лекцыямі прапагандыстаў і перасоўнымі музеямі. Пакуль нявестка Лукашэнкі становіцца самым публічным пасля яго прадстаўніком сямейства, ейны муж працягвае знаходзіцца ў ценю. Дмітрый не выказваўся з нагоды падзей 2020 года і не кінуўся адкрыта абараняць уладу свайго бацькі, хаця ў другі раз апынуўся пад санкцыямі. Адзінае, пра што ён расказваў у кантэксце палітычнага крызісу, гэта што ягоным старэйшым дачкам давялося забраць дакументы з ліцэя БДУ і давучацца ў прыватнай гімназіі ў Дроздах, якую заснавала маці Мікалая Лукашэнкі Ірына Абельская, а пабудаваў мільярдэр Міхаіл Гуцэрыеў. Але ж, мяркуючы па дзейнасці жонкі, усё, што адбываецца у Беларусі, Дмітрая Лукашэнку цалкам задавальняе. Тым больш, што ў яго хапае грошай і часу на асабістыя забаўкі. Так, напрыклад, Дмітрый прымаў удзел у мотапрабегах, якія вельмі любіць яго старэйшы брат Віктар, а таксама зноў жа разам з Віктарам ён лятаў у Эміраты паглядзець гран-пры Формулы-1. Услед за жонкай Дмітрая Лукашэнкі беларускай зоркай вырашыла стаць і яго дачка. У 2022 годзе ўсё той жа прэзідэнцкі спартовы клуб запусціў на БТ шоу з назвай «Героі» – спаборніцтвы па пажарна-ратавальным спорце ў стылі камп'ютарнай гульні, якія чамусьці нагадваюць гульню ў кальмара ці галодныя гульні. У герояў было адразу трое вядоўцаў, адну з якой звалі Юста. Роля гэтай дзяўчыны была ставіць задачу ўдзельнікам і пільна сачыць за выкананнем правілаў. І гэтай Юстай у выніку стала Дар'я Лукашенка, сярэдняя дачка Дмітрыя і ўнучка Александра Лукашэнкі. Чыя гэта была ідэя, невядома, бо сама дзяўчына расказвала, што не імкнулася да публічнасці. Здымкі ў перадачы дзяўчына спалучала з навучаннем на эканаміста ў Маскве. Там жа на юрфаку МДУ вучыцца і ейная старэйшая сястра Настасья. Але Дар'е Лукашенка ў якасці тэлевядоўцы хапіла ненадоўга. Праз год ейны персанаж знік. Застаецца няясным, што на гэта паўплывала больш.
адсутнасць адпаведнага досведу ці праблемы са спалучэннем працы і вучобы. З дзяўчынай звязаная яшчэ адна цьмяная гісторыя. Так, у студзені мінулага года ў соцсетках з'явілася аб'ява пра тое, што на вадаспадах каля турэцкага горада Мерсін знайшлі сумку з дакументамі на імя Дар'і Лукашенка. Хутка пасля гэтага прыватны самалёт, якім карыстаюцца сыны Лукашэнкі, вылецеў з Мінска ў Турцыю праз Маскву і хутка тым жа маршрутам вярнуўся назад. Па адной з версій, бізнес-джет забраў са сталіцы Расіі унучку Лукашэнкі, звазіў яе па дакументы і вярнуў назад. Летась у сярэдняга сына Лукашэнкі знайшлася яшчэ адна нечаканая пасада. Ён быў удзельнікам беларускай дэлегацыі на перамовах у Эфіопіі, і ў паведамленні МЗС гэтай афрыканскай краіны Дмітрый Лукашенка быў названы ганаровым консулам у Беларусі. Разам з ім на сустрэчы прысутнічаў бізнесмен Александр Зінгман, якога лічаць адказным за бізнес-праекты Лукашэнак у Афрыцы. Падобна, што альбо ў Эфіопіі спатрэбіўся досвед Дмітрыя Лукашэнкі ў продажы беларускіх самазвалаў, альбо яго бацька вырашыў, што важным афрыканскім накірункам мусіць займацца максімальна давераная асоба. Сярэдні сын беларускага кіраўніка, нягледзячы на сваю сціпласць і маўклівасць, жыве зусім нясціплым жыццём. Так жа шыкоўна жывуць яго дзеці, жонка і нават яе сваякі і сябры. У той час, як Александр Лукашенка дэманстратыўна змагаецца з пасярэднікамі, кампаніі, звязаныя з яго сынамі, адбіраюць дзясяткі мільёнаў даляраў штогод у дзяржаўных прадпрыемстваў. І падобна, што гэта робіцца ці то з маўклівай згоды, ці то па прамым загадзе Лукашэнкі старэйшага. Ён, дарэчы, ужо паклапаціўся і пра сябе, і пра сыноў, прапісаўшы ў законе поўную недатыкальнасць для ўсёй сваёй вялікай сям'і. Цяпер нікога з Лукашэнак нельга будзе судзіць, што б яны не зрабілі, але ж Дмітрую ўсяго толькі 44 гады, і свайго бацьку ён дакладна перажыве. Таму якая будучыня яго чакае, пытанне адкрытае. Поэтому надо прекратить всякие разговоры о наследственности, о преемственности. Мои дети президентами не будут. Вы должны это помнить и тоже не обсасывать и не говорить на эту тему.